Сапраўдным летнім надвор'ем парадуюць бліжэйшыя выхадныя. Сіноптыкі прагназуюць, што ў гэты перыяд слупок тэрмометра не будзе апускацца ніжэй за плюс 22 градусы. А надвор'е будзе вызначацца вобласцю павышанага атмасфернага ціску. Так, у суботу чакаецца да плюс 24 градусаў. Пераменная воблачнасць пераважна без ападкаў, уначы і раніцай слабы туман. У нядзелю стане яшчэ цяплей, уначы плюс 6, плюс 11, у дзень 22-26 са знакам плюс. Пачатак новага тыдню прынясе на тэрыторыю вобласці ападкі, месцамі кароткачасовыя дажджы і навальніцы. І ўзмацніцца вецер. Парывы могуць дасягнуць 14 метраў за секунду. Слупок тэрмометра нават папаўзе ўверх. Часам да плюс 23, плюс 28 градусаў. Прыблізна такое ж надвор'е чакаецца ў аўторак і сераду. Вось толькі па папярэднім прагнозе ў другой палове тыдня зноў пахаладае.